Вы глядзіце і слухаеце канал «Гісторыя на свабодзе». З Прагі вас вітае Сергей Абламейка. У дні, калі адзначаецца 106-я гадавіна абвяшчэння незалежнасці БНР, мы вырашылі нагадаць, як і калі дзеячы Беларускай Народнай Рэспублікі адмовіліся ад намеру абвясціць сталіцай краіны Вільню і ад мары адрадзіць супольнае з літоўцамі Вялікае княства Літоўскае. На сувязі са студыяй беларускі лінгвіст, археограф, пісьменнік і перакладчык літоўскай літаратуры Сергей Шупа. Добрый дзень, Сергей. Добрый дзень, Сергей. Добрый дзень, слухачы, гледачы. Перш чым я задам табе першае пытанне, я пакажу нашым гледачам твой, так сказаўшы, БНРаўскі даробак. Гэта твоя фундаментальная археаграфічная праца архівы БНР і твой архіўны раман «Падарожжа» у БНР. Это вельмі салідныя кнігі, асабліва археаграфічная праца архівы БНР, тысячы сторонак архіўных дакументаў. Але все ж пойдзем да нашай гутаркі. Першае пытанне да цябе такое. Раскажы, калі ласка, як беларускія дзеячы апелявалі да спадчыны Вялікае княства Літоўскага, у прыватнасці да яго афіцыйнай мовы, якую мы сёння называем старабеларускай? Ну, мы тут с тобой говорим про часы становлення, узнікнення, развіцця нацыянальных рухаў на ўскраінах былой Расійскай імперыі і наогул ва ўсходняй Еўропе. Фактычна все гэтыя народы, якія прачыналіся пасля свайго такога недзяржаўнага сну, недзяржаўнага існавання, шукалі для сябе нейкую апору ў гісторыі. Не все яны такую апору мелі, але беларусы, якія, на наш жаль, пачалі абуджацца нацыянальна вельмі позна з прычын аб'ектыўных, суб'ектыўных, геаграфічных, палітычных, лінгвістычных, не ў апошнюю чаргу, яны такую апору абсалютна непазбежна знайшлі ў Вялікім княстве Літоўскім, і галоўны пункт, паводле якога яны лічылі гэтую дзяржаву сваёй і таксама сваёй, была мова, афіцыйная мова этого княства, якая была проста афіцыйнай пісьмовай мовай беларускага народу таго этапу развіцця. Ясна, што яна трошкі адрознівалася, можа, істотна адрознівалася ад размоўнай мовы, яна мела свае нейкія канвенцыі, але тым не менш на ёй былі напісаны тысячы сторонак гісторыі Вялікага княства Літоўскага. І таму, калі ўжо пра гэта, здаецца, яшчэ згадваў Багушевіч у першым такім нацыянальным маніфесце ў дудцы беларускай у прадмове у 891 годзе, што нашая мова, яна такая самая заслужаная і важная, як і все астатнія, на ёй вось там калісьці цэлая там дзяржава пісала свае дакументы. Проста беларусам, якія тады яшчэ даволі моцна спалі, нават і ў часы Багушевіча, і ў часы нашай Нівы, іх там толькі пачалі расштурхоўваць, абуджаць, ім важна было даказаць, што іх мова не ёсць нейкі сапсаваны дыялект расейшчына, а самастойная мова, і ад гэтага можна пачынаць будаваць такую нейкую сваю асобную нацыянальную самасвядомасць. І тут таксама заўважаецца гэты прынцып будавання нацыянальнай свядомасці, які базаваўся на нейкіх этналінгвістычных элементах. Тое самае мы бачым, скажем, і ў літоўцаў, пра якіх сёння, напэўна, яшчэ будзем гаварыць. Таксама, калі Йонас Басанавічус на 8 гадоў раней за Багушевіча выдаў свой маніфест, это прадмова да першага нумару выдання Аўшра, ён таксама пісаў, што самае галоўнае нам, каб захавацца як народу, трэба не страціць нашу мову. Фактычна, і іншымі словамі сказана, не забываем мову нашу літоўскую, каб не памёрлі. Таму это было ясны шлях. Беларуская мова захоўвалася яшчэ пад сялянскай страхой, і яна захоўвалася ў нейкіх архіўных матэрыялах. Таму цалкам натуральна, што амаль ва ўсіх выступах тыя будзіцелі беларускага народа, нацыянальныя
першыя палітыкі, ідэолагі, яны заўсёды это згадвалі, каб беларусам трошкі этого гонару дадаць, што мы таксама не абы хто, а просто спім пасля нейкай залатой мінуўшчыны ці штосьці такое. Вось. Тут, праўда, ёсць небяспека, якая заўсёды будзе суправаджаць гэты наратыў, гэтую тэму, тое, што все гэтыя нацыянальныя, так сказать, думкі нараджаліся ў часы, калі ў Расіі, у расійскай гістарыяграфіі развіваўся наратыў, што Вялікае княства Літоўскае, якое там амаль што суцэльна называлі літоўска-рускай дзяржавай, яно, як бы, па сутнасці было такім самым рускім, як і маскоўскае княства, а проста з маскоўскім княствам супернічала за гегемонію ў гэтым усходнеславянскім свеце. Ясна, што беларусы гэта таксама, як бы, магчыма, гэты дыскурс перахапілі, толькі сказалі, все, што тут вы называеце рускім, это зусім з вами нічога агульнага не мае, гэта, як бы, нашае беларускае, і развівалі вось гэтую тэму прыналежнасці сябе да Вялікае княства Літоўскага у тым сэнсе, што гэтая дзяржава, ну, таксама і наша. Прычым то, што таксама і наша, што это не беларуская дзяржава, як в канцы 20-го стагоддзя пачалі казаць, а супольная дзяржава літоўцаў і беларусаў, пра гэта зноў жа ўжо казаў і Багушевіч у тым сваім маніфесце, у прадмове, што, як бы, мірна злучыліся і утварылі разам вялікую дзяржаву. Але тут, як бы, ёсць і плюсы, так у гэтым, ва ўсёй этой ідэі закладзеныя і некаторыя палітычныя гістарыяграфічныя міны, пра якія мы, можа, яшчэ сёння згадаем. Таксама немалаважны фактар паўставання дзяржавы – гэта апеляцыя да ўсіх народаў, якія жывуць на яе тэрыторыі. Як гэта было ў выпадку Беларускай Народнай Рэспублікі? Гэта мелася быць монаэтнічная дзяржава ці не? Ну, гэта мы ўжо пераносімся з нейкай сівой даўніны, з успамінаў пра ВКЛ, якое, дарэчы, было поліэтнічнай, полірэлігійнай дзяржавай. У новыя часы, у часы вось распаду савецкай, расійскай імперыі, узнікненню новых дзяржаваў, беларусы былі не адзіныя жыхары беларускіх традыцыйных гістарычных земляў. Там, апрача іх, жылі іншыя народы, жылі яўрэі, палякі, магчыма, расейцы, недзе украінцы, татары, літоўцы, іншыя, як бы, мяншыні, і беларусы, якія, магчыма, не адчувалі сябе дастаткова моцнымі, каб цалкам сцягнуць вось гэтую монаэтнічную структуру на сябе, яны вырашылі, што большы поспех будуць мець, калі яны салідарна з усімі іншымі народамі, якія гавораць на іншых мовах, уключацца ў гэтую дзяржаватворчую працу. І таму з самых першых крокаў, калі ўжо пачалі абвяшчацца устаўныя граматы Беларускай Народнай Рэспублікі, яны ўжо пачалі ўжываць такую тэрміналогію, гаварылі не пра народ Беларусі, а пра народы Беларусі. І гэта экспліцытна выказана ў 3-й устаўной грамаце, якая абвяшчае незалежнасць БНР, все народы Беларусі, і так далей, і так далей. Здаецца, эта формула там некалькі разоў паўтараецца. У другой устаўной грамаце было сказана, што все народы Беларусі маюць роўныя правы на сваю культуру, сваю мову, нацыянальна-культурную аўтаномію. І гэтая традыцыя працягвалася. Устаўныя граматы, між іншым, выдаваліся не толькі па-беларуску, але і на іншых мовах зямлі. У прыватнасці я бачу адозвы на ідышы. Пасля БНР уже ў эміграцыі эту тэму працягвала і усяляк спрабавала наладзіць кантакты паміж народамі, якія, апрача беларусаў, насяляюць беларускія землі. Так што тут можна абвергнуць той, як бы, савецкі тэзіс, што БНР – это буржуазна-нацыяналістычная дзяржава у сваёй ідэі. Ну, перша, она не надта і буржуазная, там фактычна стваралі сацыялісты. І наконт нацыяналізму ў такім разуменні, у якім 20-м стагоддзі мы яго успрымаем, там не было пра што нават гаварыць. Калі летом 18-го года Рада БНР вырашала пытанне выдання рэгіянальнай прэсы, там фактычна было распісана, на якіх мовах гэтая прэса мусіць выходзіць, і там все гэтыя мовы былі згаданыя. У тым ліку, дарэчы, у
пінску на пінчуцкай мове, як там написано. Ну, на жаль, 18-й год скончыўся адыходам немцаў, вяртаннем бальшавікоў, і таму гэтым усім ідэям тады не было як спраўдзіцца. Праўда, БССР, якая фактычна атрымала дзяржаватворчы ў нейкім сэнсе імпульс ад БНР, у канцы 20-х гадах нават увяла гэты пункт пра роўнасць 4 моваў у Канстытуцыю БССР, і 10 гадоў гэтая Канстытуцыя фактычна, прынамсі на паперы, існавала, і 4 афіцыйныя мовы Беларусь мела. Так што традыцыі, шмат нацыянальнасці, шмат этнічнасці, шмат культуры Беларусь мае, і не трэба пра іх забывацца. Але пры тым таксама і не забудземся, што яны ў канцы сакавіка 18 года ўсё ж прынялі рашэнне, што дзяржаўнай мовай будзе беларуская, і 3 красавіка апублікавалі гэтую пастанову. Добра, ідзем далей. Сталіца гэтай краіны, сталіцай этой дзяржаўнасці беларускай планавалі зрабіць Вільню. Як сталася, што сталіцай БНР стаў Менск? І што з Вільняй? Калі і як тагачасныя беларускія дзеячы развіталіся з марай пра Вільню? Ну, каб зрабіць Вільню сталіцай менавіта беларускай дзяржавы, так канкрэтна пытанне, па-мойму, не стаяла ніколі. Ну, па першы погляд, трэба пару словаў сказаць пра сітуацыю самой Вільні, перш за ўсё геаграфічную і гістарычную. Гэта быў горад, які быў цэнтрам сталіцы вялікай калісьці поліэтнічнай дзяржавы, якая аб'ядноўвала ў сабе розныя землі, народы, веры, культуры, мовы. І што для яе заўсёды было вельмі рызыкоўна, што яна знаходзілася на перыферыі 2 этнасаў. Яна не ёсць ні цэнтрам геаграфічным ні літоўскага этнаса, ні цэнтрам геаграфічным беларускага этнаса, а значыць, калісьці нейкія праблемы ў гэтых народаў могуць узнікнуць, што датычыцца Вільні. Плюс гэта все было яшчэ замазана зверху тоўстым слоем палянізацыі, і там уже не было ясна, хто там і што. Беларусы і літоўцы доўгі час былі у меншасці ў Вільні, а большасць складалі палякі і яўрэі. Ну, палякі польскамоўныя людзі, іх таксама іх паходжанне, мабыць, ні з якай Польшчы яны туды не прыехалі. Это таксама учорашнія і заўчорашнія, хутчэй за ўсё, літоўцы каталікі або беларусы, якія таксама, калі каталікі, так это пазаўчорашнія літоўцы. І да вось гэтых падзеяў Першай сусветнай вайны Вільня прыйшла ў такой неяснай перспектыве. Ужо адразу пасля пачатку нямецкай акупацыі нейкі гурток такіх ідэалістаў, рамантыкаў, беларусаў, літоўцаў, палякаў і яўрэяў сказалі, што, мабыць, ёсць сэнс вось думаць, ну як жа ж яшчэ Вільня можа існаваць, як не сталіцай нейкай вялікай такой нео-ВКЛ ці штосьці такое. Утварылася так званая канфедэрацыя Вялікага княства Літоўскага, і гэтыя дзеячы, палітыкі, якія называлі сябе краёўцамі, на гэтую тэму гаварылі, але ва ўмовах шырокага такога фронту ўзнікнення новых дзяржаваў постімперскіх на тэрыторыі ўсходняй Еўропы гаварыць пра нешта іншае, чым пра дзяржаву, якая будуецца на этналінгвістычным прынцыпе, на нацыянальная дзяржава, тады проста было нерэальна. І таму гэтая ідэя так і засталася такой нейкай блакітнай марай, таму што кожная краіна хацела выжыць, а выжыць перш за ўсё захаваўшы сваю самабытнасць, сваю ідэнтычнасць, сваю мову, культуру. І сітуацыя яшчэ склалася так, што лінія фронту, якая замацавалася пасля першага нямецкага наступу летам 15-го года, яна адрэзала Вільню ад масіву беларускіх земляў, і фактычна Вільня засталася ў гэтым кавалку акупацыі, які канцэнтраваў усе літоўскія землі, і таму там все літоўскія працэсы, натуральна, адбываліся там. Беларускае адраджэнне, якое пачыналася яшчэ з часоў нашай Нівы ў Вільні,
яно засталося, так, засталіся там генералы без войска, засталіся толькі нейкія найвіднейшыя дзячы, а масы беларускага народу апынуліся па-за лініяй фронта, і тады упершыню цэнтрам беларускага нацыянальнага палітычнага руху зрабіўся Менск. І ўжо там ад сакавіка 17-го года фактычна пайшлі працэсы, якія прывялі 25 сакавіка 18 да абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі ў Менску. І ад таго моманту Менск робіцца абсалютна сімвалам незалежнасці Беларусі, і просто там ужо няма пра што гаварыць. Калі трошки вярнуцца на крок назад, 16 лютага 18 абвяшчаецца незалежнасць Літвы. Таксама, часам закідаюць беларусам, што вы там пад нямецкай акупацыяй 25-го, ніхто вас там не бачыў. Гэтую незалежнасць, ніхто пра яе не ведаў. Падобная сітуацыя была і з Літвой. Немцы вельмі негатыўна паставіліся да гэтага акту. Адзіная газета, якая пра гэта паведаміла, это была літоўская газета «Летувос Айдас», яна тут жа была канфіскаваная. Калі вы пачытаеце прэсу віленскую лютага 18-го, ні ў нямецкай Цайтунга Центр Армee, ні ў беларускім гомане, ні слова пра абвяшчэнне незалежнасці Літвы няма. Немцы гэта моцна трымалі пад каўпаком. Толькі пасля яны ўжо пачнуць нейкія новыя гульні, і пасля ўжо незалежнасць Літвы для іх не стане такім нечым, не хавалі гэты сакрэт. Але беларусы само сабой пра гэта ведалі, і яшчэ апошняя, магчыма, надзея закладзеная ў такім звароце Віленская беларуская рада да нямецкіх уладаў, якія дзякуюць, віншуюць, выказваюць падзяку за тое, што немцы прызналі незалежнасць Літвы. Але зварачаем вашу увагу, што літоўцы складаюць толькі 40% насельніцтва Літвы. Значыць, проста дагэтуль беларусы верылі, што гэтая Літва адродзіцца ў нейкім большым кантэксце і убярэ ў сябе больш беларускіх земляў. Зноў жа ж, гэта была яшчэ апошняя мара пра нешта такое, як новае ВКЛ, але падзеі склаліся так, што фактычна не заставалася нічога рабіць, як развітацца з гэтымі марамі, прыехаць 25 сакавіка ў Менск і абвясціць незалежнасць Беларусі, нацыянальнай, этнічнай, з беларускай мовай, з, магчыма, успамінамі пра ВКЛ, але ўжо кожны народ тут вырашаў свае пытанні. Пасля, ясна, сітуацыя з Вільняюшы ускладнілася польскай акупацыяй, міжваенны час, это быў правінцыйны польскі горад, але у 1939 годзе, ясна, не без дапамогі нейкіх мацнейшых сілаў, але сталася, на мою думку, такой гістарычны цуд. Вяртанне Вільні Літве фактычна было гістарычным цудам. Лёс Вільні мог скласціся як заўгодна, і я лічу, што тое, што ўрэшце адбылося, проста мела для Вільні... Гэта было найлепшае, што з Вільняй магло стацца, бо літоўцы... Гэта была выпадковая заканамернасць, я б сказаў, таму што літоўцы быў адзіны народ, які заўсёды ад самых пачаткаў нацыянальнага абуджэння адраджэння меў Вільню ў сваёй праграме як вельмі важны пункт. Яны ніколі пра гэта не забывалі. Беларусы часам ввогуле не ведалі, дзе яны, што яны, як яны, і такой выразнай, яснай праграмы не мелі, хоць фактычна это ў міжваенным часе і было сталіцай заходняй Беларусі, але беларусы і ў той момант, калі это была сталіца заходняй Беларусі, складалі ў Вільні таксама малазаўважную меншасць, хоць там эта меншасць даволі актыўна сябе выяўляла. І таму сталася, як сталася, і таму мы фактычна ў гэтай сітуацыі, у развіцці гэтай сітуацыі жывем і да сёння, беларусы ў Менску, літоўцы ў Вільні. І як нехта калісьці прыгожа сказаў, неважна, у чыіх руках горад, які калісьці быў ваш, галоўнае, каб ён быў у руках вашых сяброў. Гэта, я думаю, вельмі важна сёння падкрэсліць. Так, это мы паговорили пра Вільню, і ты ўжо закрануў часткова вось гэтыя мары пра супольную дзяржаву.
Але і нават пасля абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі ўсё роўна там нейкія памкненні яшчэ былі. Як і калі канчаткова давялося адмовіцца ад мары адрадзіць Вялікае княства Літоўскае сумеснае? Ну так яны фактычна і скончыліся з гэтым праектам краёўцаў, таму што тое, што пасля зрабілі бальшавікі, так званы Літбел, які таксама нібыта намякае на колішнюю такую еднасць беларусаў і літоўцаў, у гэтым выпадку ў барацьбе супраць паноў эксплуататараў пад савецкім сцягам. Гэта ўжо была такая бутафорыя, і самі бальшавікі у яе моцна не верылі, так як яны і не верылі у так званую ССРБ, абвешчаную 1 студзеня 19 года. Яны самі не хавалі, што гэта часовыя такія ўтварэнні, якія ўтвараюцца і адмяняюцца па меры пасоўвання пераможнай чырвонай арміі на захад. Сёння Беларуская Савецкая Рэспубліка, заўтра Літбел, паслязаўтра Польская Народная Рэспубліка, там ці савецкая, пасля там нямецкая і гэтак далей, там да Атлантычнага акіяну, а там і Амерыка не за гарамі. Так што Літбел, які фармальна, можа і тэрытарыяльна, нечым мог бы нагадваць той Вялікае княства Літоўскае, нічога агульнага фактычна з ім не меў. Гэта была расейскамоўнае па сутнасці ўтварэння, беларусамі там амаль што і не пахла. Так што гэта такі як бы трагікамічны фінал гэтай ідэі. Ну а пасля ўжо, па-мойму, настолькі все разышліся сваімі дарогамі, што гаворкі пра гэта ўжо і ніколі такое пытанне не ўзнікала і не ставілася. У тваім архіўным рамане ёсць глава пад даволі дзіўнай назвай «Рэч Паспалітая Бабруйская». І гэта з катэгорыі гістарычных казусаў ці нейкая рэальная сітуацыя таго часу? Ну, я гэтую назву, здаецца, ўзяў у двукоссі, ці прынамсі думаў пра яе ў двукоссі. Тут гаворка пра тыя некалькі месяцаў, калі Бабруйск недзе ўвесну летам 18-го года апынуўся ў польскіх руках. Рэч у тым, што паўз Бярэзіну, недзе ад Бярэзіні і да Бабруйска, недзе па такіх асадах, фальварках, засценках жыло даволі шмат каталікоў. І гэтыя каталікі, дарэчы, я не памятаю, каб яны сябе лічылі літвінамі, у тым сэнсе, якімі лічылі сябе Міцкевіч і іншыя нашыя тыя польскамоўныя людзі. Яны лічылі сябе чыста палякамі і вельмі радаваліся таму, што тут генерал Доўбар Мусніцкі са сваім польскім корпусам у Бабруйску абвясціў такі польскую адміністрацыю, польская мова, касцёлы працавалі. Проста там сапраўды былі надзеі ў людзей, што Польшча іх не пакіне. Але Польшча падчас вайны з бальшавікамі дайшла і да Бабруйска, дайшла да Бярэзіні і да Бярозы ракі. І гэтыя спадзяванні тых мясцовых палякаў так і не спраўдзіліся. Польшча вялікая іх проста прадала бальшавікам. Польшча вялікая перамагла у сэнсе нацыянальнай дзяржавы, якая не будзе браць больш, чым яна можа праглынуць, і таму гэтая мяжа ў 21 годзе была праведзеная там, дзе яна на 20 гадоў затрымалася. Заходнюю Беларусь удалося неяк трымаць пад ботам, хаця яна заўсёды стварала вялікія сацыяльныя і палітычныя праблемы польскай дзяржаве, а все, што засталося на ўсход ад яе, фактычна было для Польшчы, для польскасці, для польскай мовы і культуры страчана. Гэта яшчэ, магчыма, я пісаў пад уражаннем прачытання рамана Фларыяна Чарнушевіча «Надбярэзінцы», дзе ён акурат все гэтыя падзеі апісвае. Ягоны галоўны герой, які нарадзіўся ў 1900 годзе, значыць, яму было там адпаведна 18-19 гадоў, ён там жыў, і ён это все вельмі красамоўна, яскрава апісвае існаванне некалькі месяцаў фактычна Польшчы. Рэч Паспалітая, там, Бабруйская, это уже моя такая выдумка, але нешта ў гэтым таксама ёсць, але вся фактычна польская культура і вся польскасць з адыходам польскіх войскаў у 20-м годзе з тэрыторыі Беларусі
фактычна скончылася, адышлі. І людзі, было вывезена, напэўна, ты сам добра ведаеш, вельмі шмат всялякіх неацэнных скарбаў, архіўных, бібліятэчных, якія для Беларусі, магчыма, назаўсёды цяпер страчаныя. Таму што мы ведаем, што па такіх всякіх шляхецкіх дварах, застенках, фальварках, всякіх сядзібах фактычна на гэтым трымалася культура ад 17 стагоддзя пачынаючы ў Беларусі на польскамоўным насельніцтве, на польскамоўнай шляхце 18-19, і все гэта, на жаль, прапала, і сёння пра гэта ніхто і не ўспомніць. Дзякуй, Сергей, за гутарку. Дзякуй вам. На сувязі з Прагай быў беларускі лінгвіст, археограф, пісьменнік і перакладчык літоўскай літаратуры Сергей Шупа. У Празе для вас працаваў Сергей Абламейка.